Ужо лепей. Ла-ла-ла-ла-ла. Яшчэ лепей атрымалася. Зусім крыху пазаймаюся і хоць на самую вялікую сцэну. Ла-ла-ла-ла. Ой, ну, Кася, ну, талент. Ой, талент там. Але што я на самую вялікую сцэну апрану? У якой сукеначцы да публікі выйду? Так не тое, і гэта не тое, і гэта не падыходзіць, і не пра гэта я мару. Ой-ой-ой, я зусім не падрыхтаваная да выступлення. Выглядаю, як заўсёды, выдатна, але прыгожага канцэртнага адзення ў мяне няма. Трэба шукаць. Добрага ранку усім! А што тут Няма! Нічога няма! Лесік, у мяне праблема! Я бачу! Тое, што ты бачыш, гэта дробязь. Ты нават не уяўляеш, якая у мяне праблема! Можа, я дапамагу табе яе вырашыць? Не! Я пастараюся! Не, і яшчэ раз не! Але чаму не? Раскажы, што ў цябе здарылася? Паслухай. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Здорово, так? Ну... Вось і я пра тое. Спяваю я проста выдатна. Мне хоць цяпер на самую вялікую сцэну, але... Не. Вось і мне падалося, што... Але ў мяне няма шыкоўнай канцэртнай сукенкі. Разумееш, Лесік? Ну як я выйду на сцэну у звычайнай сукенцы? Я хацеў табе, Кася, сказаць... Толькі ты, калі ласка, не злуйся і не крыўдуй. Як жа мне не злавацца? Я, вядома ж, магу толькі табе спяваць. Ой! Ла-ла-ла. Але ж я не магу сабе дазволіць, каб такі унікальны голас чуў толькі ты. Ла-ла-ла. Кася, паслухай мяне. Што? Давай паглядзім мультфільм, а? Дзяўчынкі і хлопчыкі даўно яго чакаюць. Ой, і праўда. Сябры, прывітанне, добрай раніцы ўсім. Я вам зараз пра сваю праблему раскажу. Ой, каб вы ведалі, якая ў мяне праблема. Кася, глядзі, ужо мультфільм пачынаецца. Што? Сябры, давайте разам мультфільм глядзець. Так, здаецца, ўсё падрыхтаваў. Хаця не ўсё. Галоўнага няма. Лесік, што ты будзеш рабіць? Чаго няма? Схемы. Якой? І на што ты зноў заваліў увесь стол невядома чым? Кася, мне ўсё патрэбна. На што? Я хачу зрабіць прапелер, як у Карлсона, героя майго любімага мультфільма. І майго. Карлсон адзін з моих любимых герояў. Гэта дакладна. Беата, прывітанне! Добрай раніцы, Беата! Прывітанне ўсім. Вельмі рада вас усіх бачыць. Лесік, не памылюся, калі скажу. Вось гэта ўсё тваё. Вось і я кажу, каб ён усё прыбраў. Не, ўсё патрэбна. Ты, я пачула, прапелер майстраваць сабраўся? Ага. Ну і на што ён табе, Лесік? Я таксама лятаць хачу. Як Карлсон. І будуць дзеці ў школах вывучаць самую хуткую ў свеце птушку Лесіка. Кася, не смейся. І чаму адразу птушка Лесік? Карлсон не птушка. Калі ласка, толькі не спрачайцеся. А лепей, калі гаворка зайшла пра птушак, адкажыце мне на пытанне, якая птушка лічыцца самай хуткай? Хто адкажа правільна першым, атрымае прыз. Лесічак, ты ведаеш? Трэба падумаць. Лесічак, ты не на вушка шапні. Тихенько, толькі думай хутчэй. Няма адказу? Тады я спытаю нашых гледачоў. Сябры, а вы ведаеце, якая птушка лічыцца самай хуткай? О, адказы самыя розныя. Ага. Слухайце, самая хуткая птушка і ўвогуле самая жывая істота ў свеце – гэта сокал Сапсан. У імклівым палёце ён можа развіваць хуткасць звыш за 300 кіламетраў за гадзіну. А гэта
Вельмі хутка. Так, гэта вельмі хутка. Звычайны легкавы аўтамабіль на такое не здольны. А я і не ведаў пра гэта. Затое цяпер ведаеш. Пяточка, а кому прыз достанется? Нікому, Касечка. А, Сёння нікому. А вось той, хто першым дашле нам малюнак птушкі, якая з'яўляецца сімвалам Беларусі, той прыз і атрымае. а якая птушка з'яўляецца сімвалам Беларусі? Кася, я не буду подказывать ни тебе, ни глядачам. Подумайте, почитайте, намалюйте и досылайте нам. Адресы памятаете? Паштовы 220 807, город Минск, улица Макаёнка, 9. Ці электронны добраранок ТВ slimak@gmail.com. Программа «Доброранок». Будем чекать ваших листов. Ага. А я верш успомнил. Няўжо про сокола Сапсана? Не про сокола, про воробья. Лесик, ты что, хочешь, каб табе прыз дастаўся, так? Не-не, прыз достанется тому, кто першым выканае маё заданне. А можно я верш расскажу? Ой, Вядома, послухаем з задавальненнем. Воробей со школы под страху летить, тихий, невеселый, не былі стрымціць. То смяшыў сороку, то лятаў на уроку. Так хотел забав, двойку атрымаў. ой, я шкадую воробейчика. Я ведаю, что двойки атрымліваць вельмі непрыемна. А каб гэтага не адбывалася, трэба на уроках уважліва слухаць настаўніка і паводзіць сябе узорна. Згодны з Беятай. Усім школьнікам мы жадаем атрымліваць толькі добрыя і выдатныя адзнакі. А зараз давайте паглядзім мультфільм. Давайте! Вось і надышоў час развітвацца. Деткам трэба ў садкі і школы накіроўвацца. І мне таксама. Жадаем усім выдатнага дня. А мы з вами хутка сустрэнемся зранку У нашым добраранку! До сустрэчы!